Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Гэта я, Наста Аўдзевіч, і легенда пра кветку. І сёння мы будзем з вами размаўляць пра вельмі нам знаёмую расліну. Гледачам шанцую крыху больш, бо яны мяне бачаць, і вось яна на пярэднім плане, яе галіны, і гэта, канешне, бяроза. І размаўляць мы будзем бярозу, канешне, таму, што ўжо ў вельмі хуткім часе будзе троіца. І сапраўды расліна вельмі звычайная для нас, для ўсіх, але яна вельмі і незвычайная. Шмат і хрысціянскіх легенд з ёй звязана, і батанічных цікавостак, і ўвагуле як так сталася, што бяроза нам вось узяла ды трапіла ў касцёл ці ў царкву ажно на Троіцу. Будзем усё гэта даследаваць. Але ведаеце, інфармацыі так шмат, што я вырашыла зрабіць свой такі аповед, вось гэтую вандроўку у гісторыю бярозы крыху з канца. Вось. І, канешне же, у старажытнасці існавала, вось мы будзем зараз пра гэта размаўляць, шмат звычаяў. Вялікае мноства звязаных з бярозай, і некаторыя з іх і жывыя і па гэты дзень. Нашы продкі шанавалі гэтае дрэва і найперш за тое, што яна можа выконваць па іх павер'ях так, нейкія свае такія таемныя жаданні. І калі звязваць кольцы з бярозам на дрэве, каб выпаўнілася гэта жаданне ці атрымаць нейкі такі адказ, магчыма, з гэтым сустракаўся не кожны. То, напэўна, кожная другая жанчына ў сваім жыцці калісьці на купалле пляла вянок з бярозы, станавілася спіной да ракі, кідала ў ваду і глядзела, патоне ці не, каб атрымаць адказ, так ці не. Я разумею, што ўсё гэта такія народныя традыцыі ды звычаі, але яны мілыя нашаму простаму такому сэрцу, і многія з іх знаёмыя са старажытнасці і да гэтых часоў. Вось, калі мы размаўляем пра бярозу, то трэба ўзгадаць тое, што нашы продкі лічылі бярозу дрэвам 4 спраў. Вось так і казалі, дрэва 4 спраў. Справа першая – светасвятляць. Чаму так? Бо на працягу стагоддзяў электрычнасці ў сёлах ды гарадах не было. І каб асвятляць неяк хату, што бралі? Лучыну, а лучыну найлепш за ўсяго бралі менавіта з бярозы, бо яна доўга гарэла, амаль без сажы і не давала вось гэтую іскарку. Другая справа – гэта крык спыняць. І як жа так? А вось колы на вазах, на нейкіх карэтах і гэтак далей – трэба ж было чым-то змазваць, каб не рыпелі. Дзёгаць атрымоўвалі з бярозы. Гэта па-перша, а яшчэ вось крык спыняць, суцішаць, казалі, бо дзеткам, якія недобра спалі ўначы, заварвалі бярозавыя ныркі, вось, і давалі гэтую вадзічку піць. І казалі, што з гэтага дзеткі спалі значна лягчэй. Справа трэцяя – хворых вылечваць. І сапраўды гаючымі ўласцівасцямі валодаюць практычна ўсе часткі бярозы. Дарэчы, тут шмат такіх цікавых момантаў, яны звязаны, канешне, больш з забабонамі, але ўсё ж такі я іх агучу. Бо нашы продкі вельмі лічылі, што бяроза можа ўзяць на сябе любыя хваробы. Таму да яе звярталіся з нейкімі просьбамі. Таму, калі чалавек хварэў, яго памылі, вось гэтую ваду вылівалі пад бярозу. Лічылася, што яна вось гэта ўсё возьме ў сваімі галінамі, аднекуль там камусьці кудысьці аддасць. Неяк так. Далей, канешне, калі ўжо людзі пазналі Бога і распасюджвалася хрысціянства, то звярталіся, канешне, да Пана Бога з малітвай, з просьбай, але вось гэтая мілая традыцыя, яна крыху так і засталася. Нават зараз над хворымі, мне такое распавядалі, я сама не рабіла, не бачыла, але вось такое чула, што на Троіцу просіць Пана Бога, каб некая хвароба адступіла, і вось на бярозкі звязваюць кальцо, і кажуць, калі развяжацца ўжо ветрам, размлатае там гэтыя галіны, то споўніцца вось гэта такая інтэнцыя, калі ўжо хвароба застанецца, ці наадварот, як дзе. Сама такое не рабіла, але вось такое чула і кажуць, што завязваюць гэтыя вось вузелочкі, ці такія калечкі сплятаюць на галінах.
Вось, і, канешне же, трэба нам казаць, што бяроза яна белая. Усе гэта мы ведаем. А чаму ж яна белая? Таму што мае прыродны пігмент бетулін. Дык вось, гэта бетулін, гэта такое асаблівае рэчыва, і яно звязвае іоны серебра. Іоны срэбра. І, канешне же, найперш вось гэтыя іоны срэбра, якія трымаю сабе бяроза, яны дапамагаюць непасрэдна дрэву змагацца там з усялякімі грыбковымі захворваннямі, з паразітамі і так далей. А для нас, людзей, калі так прыгледзецца, то ўсё, што ёсць у бярозе, ўсё, што трымае гэты бетулін, яно для нас з'яўляецца антыбактэрыяльным сродкам, бо мае яркі такі антыбактэрыяльны эфект. Дык вось, дарэчы, вось тут на хвіліначку супынюся і дадам яшчэ такую цікавостку. Мы ўсе ведаем, што бяроза яна белая, але шчыра кажучы, не ўсе бярозы белыя, ёсць і чорныя бярозы. Бетуліну яны трымаюць значна менш, але ўсё ж такі ёсць бяроза даурская, яна расце на Забайкаллі ды далёкім усходзе. Вось бяроза даурская, бетула дауріка, яна мае чорны ствол такі, да, чорны выгляд, така чорная шэрая фарбоўка, ствол такі вельмі каравы. Вось. А есть яшчэ бяроза чорная, бетула нігра. І вось адна такая знакамітая чорная бяроза расце ў Беларусі. Магчыма, хтосьці пра яе ўжо ведае, вось дзе знаходзіцца дуга Аструвы. Гэта кропачка называецца, так, калі нічога не плытаю Бездзеж, то вось менавіта там расце гэта чорная бяроза. І лічыцца, што яна ж такая шчаслівая, калі там ужо штосьці некае шчасце цябе ў ўласным жыцці не хапае, трэба з гэтай бярозай ехаць дамаўляцца. Таксама, калі мы кажам пра няправільныя бярозы, трэба ўзгадаць яшчэ і карэльскую бярозу. Ну, тое, што яна такая, нібыта пасля маланкі, мы ўсе гэтыя вось выявы яе бачылі. Але кажуць, што яна не мае гадавых калец, што некае неправільнае дрэва. Сапраўды яны ёсць, але яны неправільныя, гадавыя вось гэтыя кольцы, і драўніна, справа ў тым, што карэльская бяроза нарастае ад цэнтра ствала нераўнамерна па розных баках. І таму гадавыя вось гэтыя кольцы, яны атрымоўваюцца неправільныя, не так, як і ў іншых дрэваў. То есть калечка, так? А яны нібыта такія хвалістыя, размытыя. Вось. І гэта адбываецца пры парушэнні пераносу арганічных рэчыў ад лісця да тканін ствала. То бок гадавыя кольцы маем, але яны выглядаюць крыху інакш. Бо часам чытаеш, што адзінае дрэва, якое не мае гадавых калец. Не мае, але, вось такая цікавостачка. Што ж яшчэ казаць пра бярозу? У астатнім бярозу это ўвагуле адно слово, просто карысць. Мы все ведаем, што ўвесну бярозы плачуць. Слёзы, гэта дзіўны сок, які змяшчае 22% пладовага цукру, ледь не сказала 22% пладовага цукру, жывыя вітаміны. Яго збіраюць для квасу, для нейкіх напояў, выкарыстоўваюць для лячэння страўніка і так далей. Усе шырока мы карыстаем бярозавы сок увесну. І вось адно дрэва можа даць да 150 літраў соку. Галоўнае, каб год, як кажуць, быў мокры, снежны. Ныркі і лісця дрэва вельмі багатыя эфірнымі масламі. Цікава тое, што ёсць і цукры, але бяроза, на хвіліначку, трывае ў сабе вінаградны цукр. Вось як так, бяроза і вінаградны цукар, але сапраўды гэта праўда. Вітамін С, дубільныя рэчывы. Ужываецца ў медыцыне бяроза для лячэння ацёкаў, нырачнага калаця, рэўматызму, іншых хвароб. Трэба ўзгадаць дзёгаць. Дзёгаць, ён выкарыстоўваецца як раней, так і зараз у ветэрынарыі і ўвагуле ў медыцыне, бо што вельмі вялікі антымікробны эфект у гэтага рэчыва. І, канешне же, знакамітая мазь вішнеўскага. Хто не ведае дзёгця ў складзе гэтай мазі. Вось. Справа 4. Чысціню выконваць. І калі мы ўзгадаем, з чаго робяць венікі, які мы мяцем хату, падлогу ці двор. Канешне, венікі рабілі заўжды з бярозы.
Я нават памятаю, у маім дзяцінстве казалі дзеркач на гэты бярозавы венік. А у лазнішчы мы ідзем таксама з бярозавым венікам. То бок 4-я справа выконваць чысціню. Вось так нашы продкі распавядалі пра гэтую расліну, пра гэтае дрэва. Але давайце вось падойдзем да такой справы, як жа бяроза апынулася ў царкве на Тройцу ці ў касцёле на тую ж Тройцу. Канешне, магчыма, у гарадскіх касцёлах зараз мы бярозу так значна і не пабачым. А вось у вясковых я ведаю, што ставяць і шырока карыстаюць вось як такую дэкарацыю бярозавай галіны. І, канешне же, якаясь сувязь павінна была б існаваць паміж распаўсюджанасцю вось гэтай бярозы і рэлігіяй. Бо з'явы гэта ўвогуле цалкам з розных абласцей, як кажуць. І каб паспрабаваць зразумець вось такую асноўную прычыну такога пашырэння вось гэтай бярозавасці, давайце паглядзім, што ж гэта за дрэва такое, вось гэтая бяроза, як яна расце, якім глебам перавагу аддае, які мае нораў. І вось здесь, у гэты момант, я хочу звярнуцца да Вікіпедыі і зачытаць наступнае. З Вікіпедыі. Бяроза з'яўляецца найважнейшым лесаўтваральнымі пародамі, пераважнымі ў 60% лісцяных і іглічна-лісцяных лясоў. Многія віды бяроз – гэта піянеры засялення высечак, пажарышчаў, пустак, агалення, дзе пераважаюць чыстыя насаджэнні. Як святалюбівая драўляная парода у дастатковым сонечным асвятленні, яна рана ізрежваецца. Пакінула гэта дзеяслоў на рускай мове, бо на беларускай звучыць неяк дзіўна. Ізрежваецца, то бок расце вельмі рэдка. У чыстых насаджэннях, што ўплывае неспрыяльным чынам на урадлівасць глебы. Расце ж у сумесі з іглічнымі пародамі і, адрозніваючыся хуткім ростам, бяроза хутка абганяе іх у вышыню і выяўляе шкодны ўплыў на дальнейшае вырастанне. Яе доўгія тонкія галіны, прыводныя ў рух ветрам, збіваюць, па-руску гэта адхлёстываюць, ныркі ў іглічных, з прычыны чаго дрэвы гэтых парод становяцца выродлівымі. А пры вырошчванні бяроз у дэкаратыўных мэтах варта ўлічыць, што суседства з імі дзейнічае на многія расліны прыгнятальна. Гэта з Вікіпедыі, дарэчы. І вось зараз я крыху патлумачу тое, што я прачытала простымі словамі. Прыгнятальна з іншымі раслінамі. Сапраўды, у бярозы вельмі хуткі рост. Вельмі. І яна часта у параўнанні з іншымі дрэвамі расце хутчэй і абганяе іх па ўзросце. А мы ведаем, за што ўсе дрэвы спрачаюцца? За сонечны свет. Так. Справа другая. Бярозы высушваюць глебу. Справа трэцяя. Вось гэты апад бярозавага лісця, які мы маем у восені, ён за зімак разлагаецца. І вось гэтыя рэчывы, якія вылучаюцца з бярозавага лісця, яны з'яўляюцца інгібітарамі для многіх раслін. Што ж такое інгібітары? Інгібітары – гэта рэчывы, якія запавальніваюць рост іншых раслін. То бок ёсць каталізатары, пахутчаюць, так? А ёсць вось тое, што замедляе, больш павольным становіцца рост іншых раслін. І вось калі паглядзець на ўсё гэта, то можна сказаць, што у нашай такой мілай, як кажуць па-руску, беластвольнай бярозкі, а характар-то не цукар. І менавіта тут, магчыма, і ляжыць сакрэт вось такой распаўсюджанасці бярозе ў сярэдняй паласе, то бок там, дзе і мы жывем. І для таго, каб зразумець, як жа вось гэтая бяроза пачала выцісняць звычайныя шыракалістыя і іглічныя лясы, неабходна вось зразумець, што павінны былі быць пажарышчы, бо мы ж ужо чыталі, што гэта піянер на пажарышчах ды пустках. Павінны былі быць гэтыя пусткі і гэтыя пажарышча. І тут я знайшла такой вось артыкул
ён мне падаўся крыху нават смешным. А тое, што распаўсюджанне бярозы, яно было звязана з ардынскім нашэсцем. Што вось калі прыйшла арда да нас, на нашай тэрыторыі, вось гэта іга, то гарэлі населішчы, і вось на іх месцах сялілася бяроза, бо яна першая, хто засяляе гэтай пажарышчы. З аднаго боку так, але ўсё ж такі гарэлі-то гарады, а не лясы. Гэта па-першае. Па-другое, калі так паглядзець, слядоў вялікіх лясных пажараў таго перыяду археолагі так і не знайшлі. Вось, і што ж у нас атрымоўваецца? Будзем яшчэ уважлівы прыглядацца да гісторыі. І мы можам узгадаць, калі вельмі уважліва прыглядзецца да хрышчэння Русі. І вось тут трохі так задумацца, бо мы ведаем, што гісторыкі нам, дарэчы, кажуць так, што князь Уладзімір, ён хрысціў Русь агнём і мячом. І нам у гэтай фразе ўсё зразумела, што першыя людзі, яны былі паганскай веры, хрысціянства прымаць не хацелі, прыманне хрысціянства было прымусовым. Падаецца, тлумачыць нічога не трэба. Але калі ўсё ж такі звярнуцца да гісторыі і паглядзець вось гэтай падлікі, то атрымоўваецца, што за 2-3 гады вось гэтага хрышчэння загінула каля 30% насельніцтва. Несумненна, гэта і прывяло да ўзнікнення мноства вось гэтых пустак і пажарышчаў на месцах тых вёсак, якія не жадалі прымаць хрышчэнне агнём і мечом. Да? Памятаем вось гэты выраз. То бок мы можам зразумець, адкуды ж з'яўляліся вось гэтай тэрыторыі, гэтай мясціны, дзе бяроза магла бы вельмі добра расці. Калі мы зноў ж такі кажам пра такую хрысціянізацыю Русі, трэба узгадаць вось такая вельмі, як кажуць, щекатлівая тема, такая вельмі нелёгкая тэма, але ўсё ж такі, трэба яе прамовіць, так? Трэба узгадаць яшчэ тое, што былі дрэвы, якія з'яўляліся для тагачасных людзей такімі магутнымі, моцнымі, чароўнымі, там жылі ў іх нейкія духі, і гэтак далей. І мы памятаем нават вось гісторыю са святым Баніфацыем, які, памятаеце, спрачаўся з паганскімі багамі ды ссёк дуб. І вось на нашых тэрыторыях сапраўды было шмат ідалаў, якія былі звязаны менавіта з дубамі. Людзі хадзілі вось да гэтых дрэў, пакланяліся ім і гэтак далей. І сапраўды дуб быў вельмі цалкам такім звычайным дрэвам сярэдняй паласы. А дубовыя гаі гэта ўвогуле цалкам натуральны ландшафт. І вось калі пачало распаўсюджвацца вось гэта такое у двухкоссі, канешне, першае хрысціянства, то гэта гаі дубовыя пачалі сякаць. Сякаць для таго, каб людзі туды не хадзілі, каб не шукалі ў гэтых дрэвах нейкіх багоў, а шукалі Бога ў царкве. І, канешнікі, зноў атрымоўваюцца новыя тэрыторыі, новыя месцы, дзе будзе сяліцца наша бярозка. Бо яна першая, хто там засяляе. Сяліся бярозка, як кажуць. Таксама, як такі доказ, ён, канешне, не надта такі моцны, але ўсё ж такі прамоўлю гэта. Я чытала аднойчы такі артыкул, што амаль што 70% насельніцтва вось нашых тэрыторый маюць вельмі вялікую алергію на бярозу. І мы часам сабе нават не ўсабляем, з чаго вось у нас там то слёзы пацеклі, то нос зачасаўся, то яшчэ штосьці ўвесну. А гэта з таго, што пачала квітнець бяроза, бо яе пыльца гэта вельмі сильны алерген. І рэагуюць на гэты алерген амаль што ўсе. І кажуць, што гэта так вось этнічна, эвалюцыйна звязана з тым, што калісьці бярозы тут амаль што не было, і мы да яе так эвалюцыйна не прыстасаваліся. Вось такое навуковае меркаванне, не мае словы з часопіса, але распавядае вам вось гэтую стаццю. І сапраўды нашы беластвольныя гэтыя прыгажонькі ў траўні квітнеюць, вось гэтыя серёжкі
мы кажам завушнічкі, так, мужчынскія, жаночыя пасля квітнення ператвараюцца ў зялёныя арэшкі, а вось мужчынскія яны такі доўгія і жоўтыя, вось менавіта ад гэтага пылка. Пылок гэты ветрам адносіцца, калі дождж пройдзе, мы бачым, як усё навокал становіцца жоўты, асабліва лужыны, проста жоўтага колеру, вось такі жоўтыя разводы. Ну і гэта сапраўдная пакута для людзей, якіх ёсць і праяўляецца ярка вось гэта алергія на гэты пылок, маса непрыемнасцяў. Вось кажуць, што мы былі калісьці для яе не прыстасаваны для гэтага дрэва. Ну і, канешне, калі мы кажам вось пра кожную такую краіну, то можна назваць некую краіну і адразу ж скажаш яе нацыянальнае дрэва. Напрыклад, Японія, гэта сакура, Канада, гэта клён, Кітай, гінка білоба. А вось калі мы кажам Беларусь, у гэты момант прызнайцеся сабе, што вы пачалі некуды метацца паміж дубам і бярозай. Бо і тое, яно сапраўды адпавядае нашаму нацыянальнаму такому дрэву. Але сімвал нашай краіны дакладна гэта не бяроза, і дакладна гэта не дуб. І калі так зусім дакладна праглядзецца, то мы і не маем такога вось дрэва сімвала некага. Неяк так. Вось. Цікава тое, што бяроза з'яўляецца афіцыяльным сімвалам Фінляндыі. Гэта было зацверджана імі ў 1988 годзе. І з тых часоў бяроза павіслая, бетула пендула, вось, дарэчы, тая, якая зараз на экране бліжэй да вас, чым мой твар. Гэта і ёсць бетула пендула, нам усім знакомая бяроза павіслая. Гэта і нас ёсць нацыянальнае дрэва Фінляндыі. Але калі ўжо так размаўляць пра гэту вось бярозу, і шмат хто выспяваў, і некія паэты, мастакі звярталіся да тэмы бярозы, ўсё гэта прыгожа. Вось, але зноў ж такі кіну такім у вас навуковым фактам. Калісьці, а пэўны гэта быў 1960 год, праходзіў 5-й сусветны лясны кангрэс у Сіэтлі, Злучаныя Штаты. І вось у гэтую кропачку ў зямлі з'ехаліся ўсе самыя вядомыя навукоўцы і лесаводы з усяго свету. І ў заключэнні гэтага кангрэса было вырашана так вось пасадзіць алею такога сяброўства паміж краінамі, парк дружбы народаў, як вы зараз сказалі. І кожная дзяржава павінна была высадзіць вось тое дрэва, якое з'яўляецца як бы этнічным. Канешне, прадстаўнікоў ад Беларусі тады не было, але былі прадстаўнікі ад ССР. Мы ўваходзілі ў склад ССР. І вось цікава, што немцы абралі сасну, французы паглядзелі этнічна каштан, гэта іх дрэва, там гэта і тое пасадзілі, гэта і гэта. А вось прадстаўнікі ад ССР этнічна паглядзелі і сказалі: ведаеце, а наша этнічнае дрэва гэта ліственніца. Вось заўжды яе было ў нас шмат, але потым яна пачала пераводзіцца, калі можна так сказаць. І сапраўды, калі прыглядзецца, яшчэ там 200-300 гадоў таму ліственніца гэта было звычайнае дрэва. І калі так узгадваць гісторыю, глядзець такі у рэтраспектыве такой, так, то давайте узгадаем, напрыклад, што Ісакіўскі сабор, ён стаіць на сваях з ліственніцы. І, дарэчы, вось гэты 2 стагоддзі у гэтых сваі, яны ж мацнейшыя, чым бетонныя. Калі ўглядзецца мой родны Мінск, які я вельмі люблю, кальварійскія могілкі, так, кальварійскае кладбішча, кажуць, на ім жа таксама ліственніцы раслі, не клёны, якія там зараз. І ліственніца, яна была вельмі распаўсюджана. То бок нават не дубы і не бярозы, а нават ліственніцы. І вось так этнічна ліственніца была прызнана дрэвам сярэдняй паласы. А дубы да бярозы, у нас вось гэта такая памяць засталася з гэтых абрадаў ды традыцый, бо шукалі Бога ў лесе, а не ў касцёле ці ў царкве. Вось. І заканчваючы вось гэтую такую тэму бяроза як дрэва, трэба казаць, што, канешне, драўніна бярозы, яна вельмі трывалая, даўгавечная, выдатная, каб гарэць, мы ведаем, там, што і самы лепшы вось гэта вугаль менавіта з бярозы, так, і выдатны матэрыял, каб нейкі вырабы рабіць, але пад адкрытым небам, пад дажджом яна добра гніе, то бок вось будаваць дамы ды хаты вось з бярозы нашыя продкі не браліся. Калі мы кажам бяроза, адкуль жа мы маем вось гэтае
бяроза, адкуль гэтае слово? Кажуць, што адно меркаванне там некае дзівосна ад некага глагола, мол, шкодзіць. А я лічу, што ўсё ж такі бяроза пайшло ад дзеяслова берагчы. Чаму так? Ну, калі ўжо да дубоў нельга было звяртацца, на іх месцы параслі бярозы тыя ж. Ну, людзі по першаму часу такому туды хадзілі ў гэтыя лясы. Ну, бярозы, ну, значыць, вось, далі бярозу. Зараз будзем дружыць з бярозай, а не з дубам. І бярозу звязалі з берагчы, з гэтым дзеясловам. Бярозу звязалі з такой паганскай багіняй берагіняй. Яна ж таксама як аберагала всіх і з'яўлялася, дарэчы, вось матулі лесу. Адсюль мы маем гэтае слово бяроза. І вось тут хочу звярнуцца так літаральна праз коску. Вялікая колькасць хрысціянскіх легенд пра бярозу. Усе пералічваць нават не буду. Асноўны сэнс усё ж такі некаторых перадам. Ёсць вельмі цікавая польская легенда. Яна распавядае нам пра тое, што бяроза гэта дрэва благаслаўлёнае. Яно дапамагло схавацца Багародзіцы і маленькаму Хрысту ад навальніцы і ветру. І паводле таксама расійскіх такіх вось паданняў гэтае дрэва хавала Параскеву Пятніцу. А вось ужо сербскія легенды абвяшчаюць нам пра тое, што Хрыста білі прутамі менавіта з бярозы. І ў Сербіі гэта дрэва, ну, лічыцца дрэвам праклятых. Вось. Дарэчы, лічылася, што бяроза гэта тое дрэва, якое здольна выганяць з чалавека свавольства, наравістасць і дэспатызм. І яе выкарыстоўвалі, каб выганяць з чалавека. Вось усе гэтыя якасці. Таму прыгонных сялян, лгуноў, непаслухмяных дзяцей, нядбайных вучняў і гэтак далей сяклічым бярозавымі прутамі. Вось ёсць такая цікавостка. У павер'ях усходняга Палесся распавядаюць яшчэ пра тое, што бярозкі гэта дочанькі Адама, першага чалавека на зямлі, і што ўраслі яны ў зямлю сваімі доўгімі косамі, а сок гэтых бяроз гэта іх слёзы. Вось такая прыгожая палеская легенда. А вось яшчэ адна легенда тлумачыць, што белы колер бярозы гэта з таго, што яна сама збялела са страху, калі даведалася, што Юда, гэты здраднік, хоча на ёй павесіцца. І кожную весну яна плача гэтымі слязьмі па гэтаму нябожчыку. Вось, і, дарэчы, легенды нам абвяшчаюць, што слёзы гэтыя маюць салебныя ўласцівасці і дапамагаюць ад усіх хвароб. Вось так дрэва аплакала гэтага здрадніка. І вось так мы ціхенька дабраліся да таго, што кожнае царкоўнае ці касцёльнае свята, яно з часам будзе абрастаць пэўнымі традыцыямі, якія прыйшлі з народа, якія прыйшлі яшчэ з паганскіх часоў, якія прыйшлі да нас з нейкіх нават забабонаў. Адмаўляцца ад гэтага, ну, глупства. Гэта так. Мы ўсе маем вось гэтыя нейкія такія традыцыі. І, канешне же, нават не традыцыі не тое слово, звычаі. Вось звычаі гэта будзе больш дакладна. І часам вось гэтыя звычаі, яны, ну, наўпрост нейкі народны забабон. І нічога агульнага з царквой ці касцёлам яны не маюць. І вось свята Тройцы гэта таксама не выключэнне. У гэтым выпадку бяроза сімвалізуе зусім іншае, чым некаторыя укладаюць, вось сэнсуюць, што бяроза гэта, ну, некая магічная расліна, якая вось менавіта на Тройцу ці ў праваслаўных там пяцідзясятніцы да Тройца, што яна ўжо там прама, ну, я не ведаю, нейкімі магічнымі ўласцівасцямі можа і дапамагчы, і аздаравіць, і гэтак далей. Але, ну, што не кажы, вось асвечаныя бярозавыя гэтыя галіны, калі яго клалі ў сухое сена, лічылася, што сена не будзе порціцца, не будзе неяк там гніць. І гэта сапраўды так. Я не ведаю, як гэта працуе, але гэта навуковы сапраўды факт. Можа, штосьці ў гэтым і ёсць.
Вось, але адышла ад тэмы, вярнуся зноў ж такі да царквы ды да касцёла. Сапраўды большая частка вось гэтых традыцый, гэта забабоны. І яны не маюць ніякага такога вось дачынення да веры, але ўсё ж такі, як звычай, мы захавалі вось ад тых старажытных часоў вось эту уласцівасць упрыгожваць бярозай. Царква праваслаўная нам кажа, што Тройца, яна ж пяцідзясятніца, гэта адно з найважнейшых святаў у царкоўным годзе. Вось, і, канешне, у касцёле таксама ёсць гэтая звычай традыцыя упрыгожваць бярозы, але найбольш гэта характэрна у царкве ўсё ж такі, у нашых братоў праваслаўных, бо у іх значна больш гэтай зеляніны, і яшчэ на падлогу яны ўсё высцілаюць, кажуць, зялёныя святкі. Вось, да, гэтым бярозавым галём, бярозавымі лістамі. І, канешне, лічыцца, што вось пяцідзясятніца, яна ж з'яўляецца днём нараджэння і царквы, і днём нараджэння касцёла. Вось, бо менавіта ў гэты дзень Дух Святы сышоў на апосталаў, пачаўся іх такі прапаведніцкі шлях, і, канешне же, мы павінны ўзгадаць, што шмат яшчэ чаго не толькі ўпрыгожвання касцёла ці царквы гэтымі галінамі існуе вось гэтых традыцый, там і наведванне могілак, кажуць, траецкая бацькоўская субота, неяк так, да, у праваслаўных, вось шмат чаго. І вось традыцыя ўпрыгожвання бярозамі на Тройцу мае некалькі тлумачэнняў. Калі прыглядзецца уважліва вось да вобраза Тройцы, то можна пабачыць там наступную падзею. У выглядзе трох анёлаў Святая Тройца, то бок сам Бог, ён з'явіўся Абрагаму пад дубам у дубраве Мамфра. Вось такая падзея. І лічыцца, што бярозавыя галіны і ўвогуле ўся вось гэта пышная такая зеляніна павінна нам нагадваць аб гэтай дубраве ў гэты дзень, у дзень Тройцы. Вось такая цікавостка. Але з дубамі мы ўжо неяк пасварыліся, то бок карыстаем замест галін дуба бярозу. Чаму так гістарычна склалася, я ўжо патлумачыла. Тым больш, па-другое, у дзень, калі Дух Святы сышоў на апосталаў, мы ведаем такую вось яшчэ падзею, што юдэі ў гэты дзень адзначалі пяцідзясятніцу, прысвечаную збыццю юдэямі закона Божага. І калі яшчэ глыбей паглядзець гістарычна, так, то на 50-й дзень пасля зыходу з егіпецкай зямлі габрэі падышлі да Сінайскай гары, дзе Гасподзь даў Маісею вось гэты 10 запаведзяў. А гэты час ён адпавядае веснавому квітненню, цвіценню, бо ўся Сінайская гара была абсыпана кветкамі, зелянінай, неверагоднай прыгажосцю расліннага свету. І, канешне же, магчыма, адсюль яшчэ вось таго са старога запавету мы маем вось гэтую вось традыцыю упрыгожваць храмы і дамы зелянінай, каб нібыта апынуцца вось на гэтай Сінайскай гары. Адсюль мы ўсе гэта упіталі, ўсё вось гэта спалучэнне такі, вось я заўжды гэтым захапляюся, такі сінтэз вось гэтага народнага, гэтага такога з Евангелля, з запаветаў, і адсюль мы маем вось гэтую традыцыю упрыгожваць на Тройцу касцёлы, цэрквы зелянінай менавіта нашай знакамітай бярозкі. Калі так паглядзець, вось і пачала праграму з дрэва 4 спраў, і бяроза настолькі увайшла ў нашае жыццё, хто не хадзіў у лазню з бярозавым венікам, хто калісьці не набыў, напрыклад, мыла з дзёгцем, бо яно вельмі карысна, хто не піў бярозавы сок. Самы знакаміты напой Беларусі, напэўна. Вось такі сінтэз атрымоўваецца у нас цягам часу. У нас я маю на ўвазе вось людзей, да, якія жывуць на нашых тэрыторыях Беларусі, Расіі, як мы спалучыліся з гэтым дрэвам, як мы гістарычна з ім спалучыліся і якой духоўны сэнс гэтая бярозка набыла з цягам часу. Канешне, калі мы кажам пра Тройцу, калі мы кажам вось пра гэтае свята, то
напэўна, маё такое меркаванне, але ўсё ж такі я яго выкажу. Усё тое, што поўніцца Духам Святым, усё тое, што распавядае нам пра гэта новае маладое жыццё, яно павінна быць яркім, яно павінна быць зялёным. Таму, калі б мне прапанавалі штосьці прынесці, напрыклад, у касцёл, каб узеляніць яго, ці ў царкву, не ведаю, я б, наверное, таксама, магчыма, абрала бы зялёныя галіны бярозы, бо колер вельмі яркі і вельмі прываблівы і вельмі такі сочны. Канешне, я магла б яшчэ вам распавядаць пра тое, што Бярэсце, гэта зараз Брест, ці Бяроза картузская, да, вось гэты горад Бяроза, што яны таксама маюць дачыненне іх назвы да Бярозы, але там шмат легенд, шмат гісторый, адна з іх сапраўды пра тое, што вось назвы гэтыя мястэчкі і гарады атрымалі ад Бярозы. Вось такая цікавостка яшчэ ёсць у нас на Беларусі. Спадзяюся, на тое, што я сёння вам распавяла, будзе камусьці цікавым, камусьці карысным, а камусьці і новым. І далей на гэтую Бярозу з павіслымі гэтым галлём, якое шамаціцнае па паветру, так, вы будете глядзець ужо крыху іншымі вачыма. А з вами была Анастасія Аўдзевіч. З Богом! Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.